Вітаємо, шановні. Доброго вечорочку вам всім. Супер. Мяне чутно? Гэта добра. Так, добра. Усе на месцы мяне чуе. Засталося небагата. Спраў трэба неяк аб'яднаць зараз не нашыя стрымы, не? Так, сумесная трансляцыя. Зараз дадам, мабыць. Так, запросить гостёў. І... Але так, я тебе не чую, калі што. Все на месцы не чую. Чакай, а чаму у мяне не бачна тваёй трансляцыі? Чаму я бачу усіх апроч цябе? Давай я так. Запрашэнне табе скіну. Каб у нас была одна трансляция на двоих. Йоу, добра, тут уже чуваць тебе. Піша мне, что... О, зараз чутно. Я тебя чую, калі што. А я чую тебе, не здаецца, і ў гульне, і гэтым... І ў браўску. Так, значит, трэба ў наладах штосьці паглядзець, што там не так у тебе ў гульні. Мабыць, у тебе выключаны гук, не? Ты правяраў аўдыё? А я ось гляжу на аўдыё, я не бачу нават, дзе можна тут на гэты свае інпуты знайсці. On-off трэба зрабіць неяк. Ось калі мяне чутно, то ў мяне on, зараз мяне хіба што ты не чуеш. Не, зараз чую праз браузер, так? Ну, вядома, так. Зараз ты мяне праз трансляцыю чуеш. А, так можа праз трансляцыю лепей будзе, не? Ну, я не ведаю. Я не ведаю, як лепей. Мне падаецца, што лепш за ўсё будзе ўсё ж такі праз гульню. Ага. Не? Бо, мабыць, нейкія механікі там маюцца, калі ты чуеш кагосьці ці не чуеш. Ну, я просто, калі таксама кажу ў мікрафон, і я не бачу нават тут у сеттингах на аўдыё, каб паглядзець на гэты мікрафон наладзіць чаткова. Таму што тут ёсць толькі адключыць, включыць чат, і няма ніякіх, ну, здаецца, там, на звычайны мікрафон, на выбар яго. Ну так, няма нічога. А у тебя ёсць, можа? Не, я акурат такіга зараз гэта і паказваю на экране. А, пачакай, да я, можа, то яшчэ зайду, погляжу, каб картинка была, может, тут. Так. А з іншага боку, можемо пачынаць, все ж таки сувязь маецца. Ну вот я думаю, что можа про браузер все ж таки туды зайсці. Мне прапануюць сесці ў шаттл. Хадзем? А чаму ты дзеўчына? А я не ведаю, тут можна гэтыя скіны зараз? Ты уже мяняў скіны? Я не ведаю. Ты таксама дзяўчына, калі што. Аватар, вот тут ёсць аватар, мне здаецца, тут. Ось туды лезь, а я пакуль што гледачам зямлю пакажу. Паглядзіце, як хлопцы зрабілі цудоўна. Перадзеемся тут. Мне падаецца, гэта лепшае, што можа быць у касмічным гэтым жанры, нават калі ён і хорар, але паглядзець на сваю планету звонку. Тут вельмі якасна, мне здаецца, гэты від зямлі. А цікава, ці ён змяняецца? Ці вось гэтыя аблакі, яны плывуць і не плывуць? Што за ўвогуле адбываецца? Трэба заскрыніць неяк, потым павярнемся з місіі ды паглядзім, ці змянілася што. А вось тут вось трошкі хібныя зрабілі. У іншае вакно, калі глядзіш, то зорнае неба бачна, нават калі сонца табе ў вочы свеціць, усё роўна зоры бачны. Мне падаецца, яна пасляпіла, як мае быць. І халеры б ты не бачыў. І ай-яй-яй-яй, да што ж гэта такое? Што там? А глядзі, дзе сонца. Бачыш? О, ты ўжо хлопец, малайчын. Глядзі, дзе сонца. Бачыш? А на зямлю паглядзі, як яна асвятляецца сонцам, нават там, дзе не павінна. Мне падаецца. З гэтага боку, так? Ну, калі яно вось так вось ты глядзіш на яго, то, ну, колькі тут, я не ведаю, градусаў. Ну, мабыць, 20 нейкіх, то бок. Ну, может,
Не астраномы рабілі, можа. Может быть. Так, я хочу так само змяніць сабе. Чакай, аватара. Здаецца, што ж дзяўчына была болей прывабнай. Так, тут шмат чаго. Такой БС, і тут Twitch, і все такое. Так, мы тут крыху ўзросту сабе дадымо. Так, а дзе чакай баді? О, вось гэта во маё, вось такія. Плюс-мінус. Ну, а ложак ёсць. Толькі чамусьці Але ж ён не актыўны. Хай такое будзе. Усё, я гатова амаль што. Ну як я табе? Прыгажу. Ты так само. Зя, пабеглі, дзе шаттл? Ты ўжо гуляў, дарэчы, у яе ці не? Не, я увогуле. Я глядзеў англамоўнага стрымера і такі, ну, цікавая гульня, яму там вельмі захапіўся гэтым, я тебе скінуў, я больш не глядзеў. Ну, я трэйлера паглядзеў толькі. А тут гэта што, туалет ці прыбіральня нейкая? Здаецца, шаттл, але ж чаму ён адзіны? Или ці нам сюды, в гэты бок? Хадзім, мабыць, недзе туды. Серыці, можа, надо трэба там. У шэры нешта? Ось тут ще нейкія пакоі, я бачу, што 3-4. Mission Room Specimen Area. Давай сюды. Там чырвоная. Такая джампа нема. Мне падаецца, на місію трэба неяк патрапіць. І абраць сабе. Халера калідору нарабілі. Information. О, контракты, глядзі. А тут, дарэчы, контракты яшчэ аплачваюцца, іх межаваная колькасць я бачу. Місія, здаецца, так, они робяць? Так, мне падабаецца. Усё, у нас пачатковая місія, давай пачынаць. Акцэптим. Так, take seat in the shuttle. А дзе? Ты куды падзеўся? Я тут. О. А які А шаттл? ўсё, вось ён стаіць, ты глядзі, прыгажун які. Нічога сабе. Яно як, ведаеш, што нагадвае? No Man's Sky. Прыблізна той самы. Сапраўдны касмалёт? Ага. Типу, що бігаць, тут шукаць штосьці. А я так разумею, у нас зброї ніякай зараз нема. То бок мы беззбройныя будзем. Не выдаюць для бяспецтва. Ламерам усялякім. О, ну тут ёсць гэтае месца, тут... О, я гатовы. Карабельні, так. Ну я сеў. А, тут 4 нават месца, так? Мне падабаецца. Так, максимум 4 гульцы. Можа быць, гэта я бачыў ўжо ў трэйлеры, я ў апісанні да гульні. Але пачатак цудоўны, мне падабаецца. Не гледзіш на даўжыню калідору. Трохі. На ролл-косці едзе. Ну, не хавера сябе. Ух, гучная музыка якая. Ну, сінема звычайна. О, у тебя уже шлем есть. Шалом? І у цябе так само. Чырвоны твар у цябе чамусьці. Гэта мы дзе, каля Сатурна? Не, на Сатурнавыя кольцы не падобныя. Трэба тут, калі быў гіперпрыжок, гэта тады, мне здаецца, это не ў нашай нават галактыцы. Галактыцы? Ну, паглядзім. Шкада, што няма агучкі, ты ведаеш, вось з чаго бракуе, дык гэта нейкага камунікацыі з караблём. Шаіха нейкая бы, ведаеш, атмасфера б дадалося, як у гэтым, у чужым. Ну, Прометей, так? Так, Прометей, ці там першы карабель называўся Маці, ці неяк так.
Так, нам треба на камандную деку потрапіць, потым рестарт Power System, потым лакі The Black Box нейкі. Гэта чорная скрыня, правда ж, якая там записывае ўсё. Потым прынесці і павярнуцца на шаттл. Працей спачатку на камандны мостик. Баунти, Готовы? estimate. Баунти будем трымаць тут за выкананне гэтых задач. Будем намагацца. Галоўнае не падохнуць марна. Так, тут чырвонае, тут чырвонае. О, вось тут зелёнае. Ну, по православному схабілі ўсё. Каталіцкаму. Ой, а чаму у нас паведамленне, што ў нас няма капсулы рэспаўну? Гэта так павінна быць? Крывічаночки, вітаночки, вітаночки. Здаецца, що так. Здаецца, потым дадуць. Давай, ну паглядзім. Я пакуль што не разбіраўся, я не гуляў, вы мяне выбачайце, калі што. Так я не гляў. Мне здаецца, гэта будзе першы экспірыенс, таму будзе цікава, таму што ты не глядзеў. Ну, тут... На прабел, што Здаецца, тут паказвае мецэнатка на канале, ну, нарабіць. Так. А якіх скрынаў, на што ты маеш на увазе, што ты хочаш рабіць? Гэта медычны блок нейкі перад намі, глядзі. На превьюху якую-нибудь, так. То у меня я ж с камерой там себе транслюю, тому мне потом ну, это все перераблять треба будет. Все. Так. Так, у нас стамина есть, ты заўважыў злева ўнізе. Выдыхаемся, калі бегаем. У нас есть даже нават и ліхтарк есть. Дзе? На Ён F. дапамагае ці не? О, нішто сабе, які якасны. А на пробел гэта у нас мапа есть. Ты бачиш? Мясо пачынаецца. Ой, калі мапу адчыняеш, то такі блюрованы Вітаночки. эффект зроблены. Сінема. Карацей, ты ідзі уперад, добра? Я за тобою. Я почему-то памятаю, но я так калі вот... Я там штосьці знайшоў, я яшчэ не ведаю. Куды ты пабег? Мне здаецца, мы тут не разумеем, куды ісці. Тут нам трэба на мапу глядзець і... А там не падпісана дека нідзе. Больше яе разгартнуць яксьці. Ну я не бачу іншых момантаў кіравання нейкіх. А, ну шэраем. О, гэта хтосьці зафаловіўся ў мяне, мне здаецца. Бляха-муха, ліхтар. А ў яго... ўсё, я зразумеў, чаму ён вырубіўся. У яго яшчэ і батарэйка не камаецца. Так, дзякуй за фоллоу. Хто бы ты не быў чалавек. Чакай, тут цікавае месца, чакай. Да? Тут, мне здаецца, какие-то патоки есть. А ты дзе? Я дышу. Вось, бачыш, дзе мы святло? Паверніся. Ой, все, я бачу. Так, сядаць нельга ў гэтай гульні, чамусьці. Не, можна магчыма на С. Гэта не самае зручнае, не на Ctrl, на С. Куленчыць на С? О, божухну. Хто гэта прыдумаў? Навошта ламаць каноны? Ну што, мы далей куды ідзем? Чырвонае, мне здаецца, гэта там, дзе зачыць. Пиздос. Што гэта было? Не, гэта не я. Калі што? Мне здаецца, што тут патрэбна глядзець на мапу, і тут на зялёныя так дзверы, так? Крочыць. Па зялёных? Таму што яны адчынены. А, вось, глядзі, што ён знайшоў. Тупік, ап, гэта грошы. Мне здаецца, грошы мы на дваіх, не? А, у нас трэба зброю мець, каб гэтыя падымаць набоі. Так, no weapon. Добра, тады глядзім зараз яшчэ раз на мапу, і вось можна прайсці далей, вось далей. Мне падаецца, што нам не варта бегаць пакуль што. Ну, мне здаецца, тут не будзе гэтых першых якіх-то жахаў, таму што яны проста з-за кута будуць равець і ўсё? Ну... Глядзі, там наверх пад'ём, нам туды не. Тут ёсць якісь-то эксплосив каністр.
Для чаго? Не ведаю. Emergency box. Я Каб можна себе просто кинуть. под ноги кинуть, так? Ну. О, Тоді ліхтарик може так бути. само ж є, ну это. Так, батарейка у його, бачиш, кончається. Чекай. Так, а як тут дропнуть? Я тут по сходах. Ні, на ліву кнопку. А, на левую? Не на Г. Гэта типу каапу, а уж питати. Так, так, сумісно строїм. Так, Чому я уперед йду? Ну йди ти уперед, давай. я не ведаю. Так тут, мені здається, когось першого заб'ють і другого першого заб'ють. Ні, ну звичайно в жахастиках відомо, та чапляють апошнера, ну за так, яким ніхто так, не так. сочить. Так, я ще 5 знайшов. Тут можна поглядіти під ноги треба. О, Ой, ми а вийшли на чому мостик. твоє тут роз'юшене? Ми вийшли на мостик. Роз'юшене? Чуєш? Да? Так, я Так. перезапускаю систему. А, Можна гэта перший... сісти? О, може навіть першу таску зробили, ти бачиш? Так, так, нам треба знести чорну скриню. Locate the black box, see full map on in the command deck. Здесь есть... ось, повная мапа есть. Де? А тут немає указальника для сябра тут. Що нема? Гэта звычка і хадзіць па стрэлачках, правда? Яно нікуди не Ось ось там, ось падзелася. за мостиком. Де за мостиком? Зараз я проведу. Ось, як бачиш мене? Ось. Бачу. От, тут і... Гэта, мне здаецца, поўны гэты, так, карабель. І ось там, дзе... А у тебе Блізкая. нема, до речі, на увесь екран повідомлення, що треба поглядіти на трупи, проаналізувати, що ми зазналися. Check the Spiceman Codex to Ага. identify the threat. Так, есть. Списимен. Тобто, карацей, давай підсумуємо. Гэта атрымліваецца вось пакуль што выглядае такім чынам, што нешта здараецца на караблі, нас высылаюць дагледзець усё і разабрацца, што сталася, хто тут позабіваў усіх, так? Ну, выглядае так, што мы так за чырвоным гэта боксом, да, прилетелі сюды. Гэта як у звычайна, мне здаецца, і ў гэтым чужым. У чужым было, ну, штосьці падобнае. Так, А я мы тут уже не... даведаліся, хто што забіў? Не, я тут не убачыў ніводнага, з якім можна было кантактаваць. Ну, трупа маецца на увазе. О, калі на таб жмеш, то можаш паглядзець, дзе ты бадзяешся. Бачыў ужо? Дзе? А, так, бачу, контуры твои. Ну, пайшлі, будзем шукаць, каго можна аналізаваць. Так, тут вось ёсць капсуль. Without death experiment. Quickly secure respawn capsule. Давай. Я накликнул, нажмяк. Натисну. І що? І ўсё, мабыць. О, Team Respawn Left. Это адсюль мы, здаецца, будзем... Ресацца? Ага. А ты кажаш, нас не будут чапаць, эй! Хтосьці збздзеў. Ну, гледачы наколькі тут крыві, я не ўпэўнены уже ў сваіх Ну, словах. я так з улікам того... Не, ты ведаеш, хай яны б сабе тут ціха ляжалі, і нічога. Я нармалёва да гэтага стаўлюся, але тое, што кропку рэспаўна зрабілі, вось гэтая курва, яна напружвае ўжо, ты разумееш? Так, трэба зразумець, куды ісці, мне здаецца. Ну, пойдзем так. Дзе можа быць чорная скрыня? Недзе ў інжынерным адсеку, не? Там на вялікай мапе же было. Яна бліскавала, куды ісці. Так, ты глядзеў на вялікую мапу, куды нам? Ну так, я глядзеў. Але ў меня маленькая только зараз. У руках. Ще одна капсула тут побач со мною. Так. Капсула респауна. А чому вони так близько одна до одної? Так? Так. Не ведаю, як тут все працює. Нам здається, може узяти гэту всякую. Ось ще одна, гляді, ось тут. На гук іздає, так? Ну, так, пікає. Emergency box. Гляді, ось тут чорна скриня, ні? Ці гэта щось інше. Це якийсь-то бокс. Ой. Ні, нам іменно Black потрібно.
Ой, Бо боже, пакуль тут... А нам дадуць зброю? Я бачу яшчэ... Ну вось такім вось значком белым гэта памечаны гэтыя рэспаун капсулы. Ёсць Ага. яшчэ які мед. Там вось зялёненькі, можна было паглядзець. Вось ён так выглядае. Гэта калі нас будуць тут біць. Біць. Вельмі прыемна лежыць. Так. Ой, чакай, тут Нарэшце нейкае ад гэта мяне дзеянне аварыйна. патрабуецца на твічы. Дзе зброя? Ту, божух, ну што пачынаю? Што з твічом такое? Усё? Я ўсё зрабіў, што трэба? Ну што, куды мы ідзем? Падаецца туды? Так. Па мапе. Ну, хадзем. Па мапе бы яшчэ нам бы якісь месца за зброі бы далі. А то пакуль як ты не... Яшчэ не чакай, там ось бачыш, там ёсць... Или ці гэта мосцік, адкуль мы прыйшлі. Мне здаецца, гэта мосцік. Злева гэта мосцік камандзірскі гэты. Чакай, тут толькі капсула будзе, глядзі. Ага. Можна як ты актывізаваць, калі ўжо прыйшлі. Press to open. О, тут таксама можна гэты... Мне гэта не падабаецца. Да, все добра. Ну-ну. О, яшчэ грошы знайшоў. 15. Начина. ХП Так, пакуль тут- што ў нас няма. Мы ж адсюль прыйшлі, не? Глядзі. Так, Адсюль прыйшлі? гэта выйсце туды да нашага шатла. Тады ў левы бок можна прайсці. Давай. Галоўнае, каб тут... Ну, странно, што тут ёсць shift, каб збегаць, можа, ад кагосьці. Лагічна. Вось, мне гэта не падабаецца. Так, яшчэ капсуль. На респаун. А як там да гэтых сініх прайсці? Так, капсулу актываваў, так? Сюды. Калі ты пра сіняе. Так, хтосьці ляжыць, адпачывае. Праснуў. Ну, захрапеў. Ой, тут мы тут якісь-то даследаванні праводзілі. Каго? Проста жалезякі нейкія? Ну так. Што гэта? Гэта механізмы гэтыя. Вось гэты. Так? Равеў, ён пачырванеў. Вось гэтыя вочкі, глядзі. Пачырванелі. Это быў скрэм? Во-во, зноўку. Не разумела, што гэта за... Чым ён можа пагражаць нам, пакуль не зразумела. Ну, ВРВ, вітаначкі. Гэта нейкія чужыя. Так, штосьці нагадвае, ведаеш? Так, можна яшчэ направо націскаць, каб паглядзець бліжэй к мапу, гэта на маленькай мапе. На ўвесь экран, так. На масіне. Дзе мы яшчэ не былі, чакай. Там, дзе сінія. Так, мы, па-першае, сапраўды не ў той бок павярнулі зараз. Хтосьці крычаў, не? Да, можа, гэта недзе там у жывоце бракоча. Так, вот так, мы тут былі. Нам бы гэтым к сінім. Мне падаецца сюды. Ось сюды. Давай я з табой. Гэта моя тактыка. Што? Абрадаваўся, што гэта зброю дадуць, а гэта... Штосьці тут падбірае нейкія дыскі старыя, флопі. На полу валяюцца, на падлозе вылучаюся. Хадзеў. Налево там. Так, ну мы выходзім да гэтых сініх. Бачыў крывічанка, так, разышлася, бачыў, дзякую вялікі. Так, актывуеш? Мне здаецца, мы ўжо актывавалі тут. Гэтую?
Так, ну я пам'ятаю, що тут був. Ти бокс Ну, ось. глядзі, мы ж ідзем і там актывавалі ніжэй, якія былі. А, ну тут може такі ж. Раз медицинскі блок трэба ісці неяк. О, я знайшов щось, ні? Тут є якесь та незвичайне місце. КРУ. А, тут Команда. ось повинні двоїх натискати, чи що? Press Де? Interact Unlock the Room. Ось, Що? що? Що не робив? Пробилось. А, Натиснув это лабораторію. сховаться? Это сейф зона, не? Ну, мертвый, А, что это так. А это мы отчинили... А, ось мы отчинили ось проход. Сюда. Это что? Это Crew Quarters. Ой-ой-ой, а что это? Что это пришло? Пів. Ліхтариком само. йому в очі. А, ну все зрозуміло. Ну навіть ён не здоров'я такі А, подъел тебя? не а. Это перший ворог, мне здається, як ви ліхтариком навчилися Так. взаимодейничать. Так, Что у ось нас я тут за ще- зеленка? ще прошу. Тут ще у монітор глядіть. Где? А не женщина, все-таки женщина. Не. Что, налево тут? Так, чекай. все, онбокс. Фиолетовое нечто там подсвечивается. Бачиш на минимапе? Угу. Ну, може бути зараз левел дизайн такий, що нам треба буде гэта все обиходить, ні? Налево, може бути. Ти що тут заблокований, так? О, security pass required. Треба знайти 6 карт, мені здається. А, гэта што будзе, як яны выглядаюць? Нібы чорныя, мабыць, я адзін я толькі што бачу, бо белыя Ага. гэта грошы. Как для людей на подлозе? Нічого. Scientist, штосьці такое. Тут чомусь є жадання напрост бегче наперед, і все. Не, ну так. Чекай, что у нас у 11-й комнате? Ты по комнатах не глядел? Не-а. Мені здається, треба разом тут шлиндатися, інакше. Давай, як скажеш. Комп'ютер не працює, Ой, тут якісь а спать нельга. фото есть. Так, 11 мы были, може 10 пойдем? Давай. А я люблю проходзіць усе так. Ага. Спачатку злева направо, ці справа налево, але галоўнае по гэтым по ланцужку. О, я знайшов якусь. Што знайшоў? Як выглядае? Знайшов security pass. Ну я не брав яшчэ. У 11 есть. У 10. О, Ты знайшов? щось у мяне Ось. ёсць. Так, ёсць адзін. А, вось Жоўценькі, они. карацей. Вот такие Ага. пацаны. Так. Тоді už у нас буде 4. Ух, бляха, тут хтосьці раз'юшыўся. Ла. А який фулюру? Забили, не? Курва. Team response left. А ти Так. бачив збоку, так? що Збоку відбулося? бачив, так. Всі бачили, я мяркую. Так, а де я опинувся? Я Не, ну ми опинувся активували у- капсулу побач. Ага. Так, а де? Ти як? Чи могу я... А, все, я бачу, я можу прес. Блю. Я ну тут. Бегу до тебе. А, їх тут два. Ліхтариком їх нельзя забити? Я не їм похер на ліхтарик. А як так-то? О, тут є якісь та ще.
Дзюк бегал. А, ну Паскуда. все, уже респаун лев на 7 уже. Я бачу, що ти так само помер, ні? Не, я сховался. А, ти сховався? Ти був ми. Я он побач. Поможите, Як поможите, почему? что Як за робить. Я окол бегаю. Ляжи сюди. Бежу. Давай, зачиняй. А, Пошел вон. так треба зрозуміти. Тут, а що це за... За озеро это? И херня некая, я питаю червоная. А, они так само такие ж? Что за холера? Не ведаю, а уж потата. Спробуем разобраться. Але штось не гэтае, не сяброўскае. Ой. Что ляжить яшчэ? Пикап, айноу диск. Я яшчэ диск якісьці знайшоў. Так, мы пакуль што не знайшлі чорную скрыню. І што будзем рабіць? Мы ж тут не будем сидзець. Не, мы зараз пойдзем. Может Нам тут стелс павінен быць якісь прысесці? І тыпу ён нас бачыць не будзе. Зброй-то нема. Це було на мапу глядзець усё, ці ёсць там быў якийсь значок на зброю, можа быць. Нейкі маркер. Глянуць. Не, я не бачыў, дарэчы, калі глядзеў. Так, каб было рэчаісна і зразумела адразу. Чакай, не зачыняйся. Нам трэба туды, мне падаецца, нуць на гэты пурпуровы. А у нас не хапае яшчэ гэтых ключоў, правда? Так, яшчэ 2, не? Павінны быць. Не ведаю. Так, бегу до тебе. Бо жахліва. Колькі у нас зараз ключоў? А дзе іх паглядзець? Чую. Ой, тут нават тое, што мы сабралі, гэта не тое, што трэба. Бля. 0 з 6. Ой, Блядь. тут гэта... Ой, бляха. Ой, тут зачинено. А, не. Слушай, оно перемещается хутка. Куда я побег? Ох, тут так само ёсць гэты... Што? Дзе можна захавацца. На гэтым паверсе? Да, вось тут. Казвай, дзе. Ой-ой-ой-ой-ой, зноў. Я побач з табою. Иди у Мне нагадывае, як шлёмы, ты ведаеш? Или восы, улі. За годом прыйшлі. Тут яны за нами тут лётаюць. Дайце зброю, штосьці мне не падабаецца. Штосьці ў рукі, ну. Ці яны нас навучаюць, як тут выкарыстацца гэтымі ўсімі каридорчыкамі. Слухай, атрымліваецца пакуль што ад іх можна адбегчы. Вось бачыш... Ой, ён за табой паляцеў. У меня зачинено тут. А дзеля яго адчыняецца. Не, ніхто не чыняе. Я бачу, толькі што гэты прывід паляцеў праз дзверы, і дзверы адчыніліся дзеля яго. Ну, унутры нікаго няма, я тебе так скажу. Мульцічат чаму не паказвае? Так, пачакайце, шановны, мы... Ён з Ютуба зараз не падцягвае каментары? Ці што гэта такое? Я пакуль пастаю? Все на месцы. Не трэба паглядзець, што там здарылася з мульцічатам ужо. А, ўсё пабачыў. Мабыць, у цябе затрымка. Не, ўсё, дзякуй Богу, ёсць. Так. Не разумею. Я толькі зараз пагляджу. Добра, ўсё добра. Я вырву зараз падыму гэта вышэй. Так, усё. Так, чакай. Усё, я павярнуўся, все паглядзеў. Як ты там знайшоў што-небудзь яшчэ ці не? Блядь, яно вісіць тут. Дзе ты быў? Я бег тут, і тебя не чапала, а чамусьці мяне чапае толькі. А потому што я стаяў на месцы. Не. Можа яна не чапае, калі ты стаіш на месцы? Тебе не трэба бегчы, можа, не?
Не, яно наўпрост ляцела на мяне тут, я ўпэўнены, што не ў гэтым справа. Просто калі хз, мабыць, яна абірае кагосьці аднаго з нас. О, добра, я знайшоў якісьці шлях, можа сюды прыйсці. А, не, гэта мы адсюда прыйшлі. Так, хадзем шукаць усё ж такі гэтыя ключы. У мяне зараз адзін ёсць у кішэні. Ён паказваецца, дарэчы, злева вышэй за ліхтарык. У цябе бачна штосьці ці не? А у мне адзін якісьці диск. Блядь. Яно тут. Ты дзе? Я схаваўся і трэба, мне здаецца, на яго не глядзець. Адварочвацца? Да, ён цябе заб'е тады. Так, а дзе ты? А, вось я бачу. Так, дзе ж там недалёка адзін ад аднаго. Нам трэба патрапіць зноўку ў тыя комнаты, дзе мы былі. Памятаеш, дзе гэтае памяшканне? Добры. О, яны тут, армары. Армары. А, тут толькі... Это workers dormitories. У мяне зброя ёсць. Ты зброю дзе ты знайшоў? Ляжала на палу, на падлозе, вось тут вось у гэтай бабы. Чорт, ну добра, тады ты ідзеш наперад. Карацець, зараз табе трэба мяне скарміць гэтай вось пачварыне, падабраць зброю сабе. Так. Ліхтарик здох. Хадзем. А вось цікава, яно будзе правіў супраць правіда гэтага працаваць? Я не ведаю, можаш паспрабаваць. Блять, где ты? Яно нібы за спиной у меня. Постоянно за тобой побегал. Ну, ты напрост можаш на іх не глядзець, і тады яны просто летаюць і распаляюцца. Ну, не ведаю. Ну, гэта моя тэорыя, она пакуль працуе, не забілі. Пакуль у цябе няма пушкі. Так, попана. А, жрэ! Вось, він вочы хоча табе паглядзець. Усё, твоя тэорыя была правільная. Вочы адварочваць, трэба нават бегаць, не трэба ад іх. Так, я ўзяў твою гэтую. О, так зброя напікае. І яна сама ліквідуецца, калі ёй не падымаеш толка. Нічога сабе. Так, гатовы да новых прыгод, вядома, я ж там падпісаўся ўжо. Адкаментаваўся. Па анно. Так, чакай, канцін, гэта не тое. Нам трэба знайсці што? Сайентіст, не тое. Там, дзе ёсць гэтыя комнаткі, пакойчыкі. Так, чакай, ну а паколькі зброя это супраць гэтага прывіда яна не працуе, то... Такім выпадкам... Супраць гэтага не працуе, надеецца, а супраць другой будзе працаваць. Иди нахер. Пайшло ў пекла, паскуда. Прычапілася. Так. Я знайшоў яшчэ адну, мне здаецца, гэтую security card. Ну, чырвоны, мне здаецца, так? Так, чырвоная? Не, мы жоўтая збіралі ж. А калі ў падлогу глядзець, а не на яго, то ўсё ж такі яно працуе ці не працуе? Мне здаецца, ты можаш адбегчы, а можаш вось так варочаць гэтым курсорам. Так, вось я зараз адварочваюся, бо бачу, што ў цябе атрымалася так. А гэтае, кажу, што, мабыць, і ў падлогу калі глядзець. О, гэта я ці хто? На цябе зброю. Ну, што яна? Ну, мне здаецца... Не зразумела, ну, што, куды яе карыстаць. Зброя? Ну, пакуль што, мне здаецца, на гэтых ворагаў яна не працуе. А вось калі мы дзве адчынім, мне здаецца, тады зброя будзе патрэбна. Лічыш, там хтосьці будзе фізічны? Ну, так. Так. У мяне ніводнага ключа няма, калі што. Я забраў твой. У меня 3. 3. Ще 3, значыцца. А дзе мы падохлі ў першы раз? Ну, вось там, здаецца, я там все паглядзеў па пакойчыкам.
А дзе гэтая дзвер, якая он там зачыня? Я толькі пагляджу, ці каунтер гэты павялічыўся ці не. 6 з 3 не. павінна быць тыпу. 0 з 6. А, ты павінен Всё, туды скарміць, то бок- класці іх. То бок можна па аднаму прыходзіць аддаваць. Матрыс Так, гэта тут паскуда. Чакай, я зараз буду глядзець у падлогу, ці яна будзе мяне тады. Данімаць. Так, ну хадзем да гэтых навукоўцаў. Пакуль што стала прасцей. Як стала зразумела, як супраць яго паводзіць сабе. І не жахліва, ўсё добра. А, вось Пакуль тут што мы так. пачыналі Усё. всё гэта даследаваць. Эпс. Я табе не бачу. Ты Та, ёсць. невідочны. У гульне, мне здаецца, у рэпа таксама яна кааператыўная, там ёсць такая галава, яна таксама вось гэтымі сківіцамі так робіць, зубы аб зубы б'е. Ага. Вось таксама анімацыя Чым зроблена. зомбі нагадвае, якія там, памятаеш, Вайна светаў Z. О, гэта мой труп тут быў. Я пазнаў свае дыскі. Так. Тут апошнія пакойчыкі, тут павінна штосьці быць. Так, я знайшоў яшчэ security pass. А, ну вось. Ты тут, Таго тады я у нас туды. 4. Штосьці Зброя пікае там- тут. Бяры. Бліскала так? О, все, я знайшоў таксама. У мяне драбач. У-у-у. Гэта моцна павінна быць. Так. Ну што, вяртаемся? У мяне адзін як найменей. У мяне Ой. адзін. Все, у падлогу гляжу. На цябе не гляжу. Бо ты мне не цікавы. А тут ще пакойчыкі. О, я яшчэ знайшоў на падвозе, все, у нас усё ёсць. Ёсць 3, так? Здаецца, што так. Ну, вяртаемся. Крочым да адзін. А, все, я за тобой бегу. Так, трэба ўставіць сваю адную. У меня яшчэ якийсь-то диск ёсць. Дискета. У мяне два, Дискета, у мяне два таких а, диски. хард, здаецца, якийсь. Да, у тебя два? Ага, Што гэта? мабыць, яны потым Ну. спатрэбяцца. Ну, мабыць. Штосьці там зноў варашыцца. Ой, пазаду стаіць. Мне здаецца, трэба быць гатовым зараз. Чаму ты прыбраў зброю? Там Я не зброя. прыбіраў. Не, А, просил яна побрить. прыбралася праз тое, што там вставлялі гэтыя ключы. А як вернуть? Калёсікам. Прыкруці калёсікам. А, колесиком. Адзінкі на двойкі. Чакай, я хочу на гэтае паглядзець. Як Гэта што, мне гэтае сапогі? падабаецца. А, чмурэнна. Вау! Не глядзі на мяне, блядзіна. Не лезь мне ў вочы. Такі дементары якісь. Ну, сапраўды. О! Чакай. Глядзі. А што калі узяць і падстрэліць яе? Ого. Падабаецца. А, ну мы не можем гэта ў кішэні. Ой, пакласці. чакай, яна тут. Яна тут, яна тут. Не-не-не-не-не-не-не-не. З тобой пагутарыць. Ну, Пацалавацца. ці, бляха. Нявестка. О, яшчэ капсула. Абдымацца налезе. О, ўсё добра. Капсула гэта добра. Так, чакай. Дзе можа быць? Мы забыліся, у нас місія знайсці чорную скрыню. Я ведаеш, куды Яна схадзіў пазаду. бешаны? Ага. Яна пазаду. Экран. Я бы, может, сходил бы гэта. Які О, прыставучы, ну. За патрыкамі, не? За гэтымі. А што, у цябе мала?
Ну, мне 15 на 5 у обоими зараз у зброї, і 15 у меня яшчэ ёсць. І мне здаецца, гэта не вельмі шмат. Слухай, гэтая серверная комната, так, пакой гэты серверны, ён зачынены. І няма ніякай магчымасці ніякага камплюктара побач, каб адчыніць. Я пакуль што схожу на гэта, на склад. 20 стрэлаў гэта ў драбавіку стандарт. Гэта фул, так? А хуткастрэльнасць ты правяраў? Не. А паспрабуй. Ой, тут мне трэба націскаць на мышку, а не трымаць. Так, глядзім. Тут і ляціць. Пачаліся калідоры. Бачыш, куды я пайшоў? Так, ну тут ко мне прыстаў мужчына. Цалавацца хоча. Ой, ты знайшоў шлях тут такі? Так, вентыляцыйны, як належыць у такіх хорарах. Паўзу. Давай. Тут цёмна, калі што, так што ліхтар лепш заражаным, каб быў. Што у нас па мапе? Пакуль паўзем, можна Так, я пакуль чакаю. Бачыш ліхтар мой? Бачыш, усё. Чакай, мой заражаецца пакуль што. Там унізе штосьці, бачыш? Я пакуль што не скукаў уніз, таму што... Там якаясь пачвара. Тут таксама. Лічыш? Ой! Ідзі нахер! Ты, блядь. Курва! Я ў сцяну гляжу, я не на цябе гляжу, усё, ідзі. Мы твой мёд не шапалі. Зубамі. Ну што, пойдзем уніз? Ці можа... Не, пачакай, можа сюды пройдзем? Шапалі. Вышэй. А, тут ёсць вентиль. А давай вышэй, таму што там недзе гэты пакой, які зачынены, серверны. Памятаеш? Можа нам трэба па мапе паглядзець, дзе мы можам прайсці. А, там увогуле зачынены, толькі праз вентиляцыю мы можам і патрапіць да гэтага блэкбоксу, так? Таму нам нельга зараз десантавацца ўніз. Трэба знайсці месца, дзе мы павінны гэта зрабіць. Так, і куды ж мы? Вось сюды, мне здаецца. Давай. Напрочу. Свежее паветра. Верните мне светло. Бачна? Ну што, можам і на месцы? Вось тут. Не, яшчэ далей, не? Яшчэ далей, ага. Ідзі нахер, адчапіся. Такі ўжо. Бляха, настойлівую кінуў. О, да, ось тут Знайшлі. можам мы... Давай, Все, я скочым. пайшоў. Locate the black box, get the black box. Дзе гэта Тут ёсць рука. Так, Тут ён ёсць тут. якая пахаре. Ён да цябе прычапіўся. Нават 2. Падстрэліць іх можа. А яны не рэагуюць, не страляюцца. Знайшоў? Не, можа вогнішчам, так, экстракт, да, знайшоў штосьці, селект, што? Экстракт дадзены, так? Всё, я тут пайшоў... Спадзяюся, што так, я не ведаю. Давай, ламай фаервол. Я буду чакаць. О, тут ёсць блакітная гэтая паскуда. Не вогненная, чырвоная, блакітная. Яна замарожвае па сутнасці. Бляха, чапіся. Яно тут у мяне. Калі што, раптам. Стреляй! О, блядь, больно! За тобой бежит. Болюча. Як ты трапіў, не? Не, я живу. Бляха. Так а хто? Карацей, глядзі, што адбылося. Гэты прывід, калі патрапіў у заморозку, у блакітную гэтую херабору. Ён пераўтварыўся, так, ён пераўтварыўся на гэтага, які поўзаў.
Зброї нема. Зброя тут ляжить. Я Тобі побачу. прийдеться далеко ще повзти до її. Та ёб твою мать. Говніна. Тут тільки одна і гэта А була. може зараз дадені, яны гэта зараз заекстрактуються, може дверка відчиниться? Я Мне почекаю. подається. Я тут один. Дякую Богу, гэта привидище. А пройди, скільки там застал Лойся. Чекай. Я не могу. У меня нема... Все, Всё, get the всё. blockbox, отчиняйте. Дайте я свой заберу дробач, а то мне як-то неёмко. О, ты праз двери, до речі, ліхтаром світиш, ти ведаєш? Мгм. Зараз А отчепиться. звукомод. Отчепися. Не хочу я на тебя глядеть. Я не могу. Ты не чиняешь, так? Не можешь отчинить? О, все, треба кинуть скриню, а потім уже А, почекай, де мой? бери. Ой, до речі, слухай, воно мене так побило, мені треба відхилятися. Мгм. Ну, гэтых трэба на огляд, на просто не глядзець. Мне Так, здаецца, яны павялічылі хуткасць іх. З'явлення так. Яны хутчэй з'яўляюцца зараз. Мне трэба адхілка. Недзе. Я не могу паглядзець, дзе. Ты можаш мяне скіраваць кудысьці? Так, за мной бежи. Ось тут. Ай, каля мяне, каля цябе. Я гляжу на свои боты. На свае планы. Так, я пакуль хіляюся, все, ідзі ў пекла, Ой. паскуда. Трасе сваю сківіцу віно. Вот так звычайно, як от ідзеш за мёдом, і там пчолы на цябе летаюць. Пчолы так. Сапраўды. Гэта няправільныя пчолы. Робіць несапраўдны мёд. Так, адсюль куды нам? А сюль нам... Я не ведаю, можем хутка памерці... А, нет, гэта не працуе тут. Ой. Ідзі. Кыш. Ретурн блокбокс пішанку. А, Кепскія пчолы. Все, адбіліся. мне там зачынена. Трэба вось пра зялёную вялікую дзвер ісці, не? Дзе, куды? Паказвай, куды. За тобой? Engine Bay. Так, за мной мы зараз ідзем у адваротны бок, і там пройдзем як прыйшлі, праз вялікія гэтыя дзверы. Ой. Ай, прычапілася. Гаўніна. О, а ты калі трымаеш, то ты не можаш так не страляць, нічога не можаш. Нічога, абсалютна. Не націскаць, О, да нічога. цікава. Толькі цягаць. А Толькі цягаць Цікава, гэтую калі- скрыню. крю было б 4 чалавек, то трое яны абараняюць, мне здаецца, аднаго. Ну, мяркую, што так. Недзе гэта спатрэбіцца. О, сюды. Так. Таму што, як ты заўважыў, гэтыя таксама могуць быць ператвораны на фізічныя нейкія целы. Так, Чакай, нам чакай, прычапілася. Чакай. За табою ляціць. Да, я дупай стаў да яе. Так, знайшоў дзе шаттл? Ну, наперад, цэнтральны хаб, мне здаецца, цэнтральны Ага. хаб. Вяртаемся, як Можа, ты прыйшлі. гэты рэспаун актывуй. Ну добра, пабеглі. Ну, я спадзяюся, што нам не спатрэбіцца болей. Машыны, лабараторыя. Да, рэклама гэтых, ну, ведаеш, дантыст мед, якія. Ага. Нас мы робім вам... Стоп, мы не сюды Прыхожую. прыйшлі. Мы прайшлі сюды, і зараз нам трэба вось праз гэты лабірынт, так? Ісці. Мы ж сюды там бадзяліся. Ой, Где наш шаттл? Ці мы на мостик ідзем? А на мостик на шаттл? чапіся, говняшка. Я вельмі хутка іду. Так, все, Так, бачите. чакай, я зараз актывую, бо я не магу так. Мне крышашку так ведаеш жудасна. Простое, А што да мы я можу загінем. потягаю. Ну на, потягай. Ось тебе. Так, Ой, на- стоїть. На Е. Все.
Иди нахер. Не, кажу, не, сьогодні без обдуманку. Одного разу хапіло. Так, де шаттл, я не бачу. Нам сюди треба. Шаттл Бэй? Сюди. Я тут с тобой. Так, сострел. Ось, усе, так. Зараз Будь направо, якось налево. І ми на місце. Гляді. Все на место пошли. Ой, бляха, на шатлі я гэтая паскуда. Ты что, меня Леша зовут, поэтому можешь мне просто Леха. А у меня еще сценичное имя. Все зовут меня Усяслав Твичи. Так, куди гэта трэба аднесці было? А ну чакай. Трэба зачыніць дзверы. Ну что дорога. Ой, а чему тут? Миссин что? А, ты иди. Усё. Не ведаю, Не, як не усё, але тут хтось лётають. Що гэта за губи? Ну, сігналізація, що треба було зробити. Садіся. Set Black Box, все, я бачу куди. Ось сюди. Это як, ведаєш, картку треба уставить, каб вилетіть за місію. Отворотний квіток. Типу, сюди закинули. Во всіх отрималося? І що ми заробили? 1000 заробили. А де усі остатні гроші? Де наші... А, бонуси. Тут за смерть ще здимають гроші. Total Bounty. Короче, ті диски, які я знайшов, було 2 штуки, отрималося, що 200 кредитів гэтих налишили. За 2 смерті мінус 200. А скільки у тебе грошей зараз? Зараз 1000 чистими. У мене 800. А у тебе дисков не було, так? І так само 2 смерті. Не, у меня был один диск, а я не веду, там треба може було кудись його там. Коли ти помер, він губляється там на місці, де заб'юти. Тобто треба було його піднести. Все, полетели домой. Ружовый костюм. Ну. Поехали. Ну там присед. Ну, перша місія добра така. Як для навчальної добре отрималася. Тобі не подобається? Так. Цікаво, що може бути, є люди, які не зрозуміли, що треба відворачуватися від гэтых почвар, починають маніпуляти, пушки есть. Що робиться, не зрозуміло. Не, ну я так і робив на початку. Бонус 500. Добре. О, 500, так. Unlock handgun. Давай, наступний контракт. Ну, поехали. Вертаемся. Ну, мне здається, нічого складаного нема. Все добре пройшло. Униз треба, да? Ну, так. Ніхто не загинув. А мальчик. Ни одного разу. С першей справы. Будем лічити, що коли у тебе є респауни гэты штуки, і ти всі їх не використав, то ніхто не загинув. Докладно. Так, ось тут контракт офіс, так? Купола. Списіменерія. Ой, а що хоч нам треба яще два рази так пройти. А, ти ще гэта на узнагарода. А что мы можем еще тут отчинить? А во, гляди, мне подается зелененькая там была. Destroy the area. 2250. Это стимейты, так? А кольки потребно? Не разумею, давай, поехали. Наступно. Поехали. Take a city shuttle. Побегли. Ой.
Почекай, а что там было? Мне здається, можна було почитати гэты лор. Давай. Пайшлі, може, почитаємо зараз. Ми тут натиснули. А тут Подається було ангар занадто пустий для найди такого wipe маленького out шаттла. entire site, leave nothing behind. Ой, я не можу перевести. Так, клієнт має задачу нейкую для нас, він потребує експертизи нейкої. Whether it's eliminating high value target, securing classified data, handling dangerous creature, matches the risk. Короче, нам треба буде знайти нейкую надто вже каштоўную мету, то бок цель. А гэтая цель вельмі небяспечная пашвара. Dangerous Creature там ёсць якаясь, будем забіваць. Хендлі, ну так, так. Ну, поглядзе. Тут зноўку глядзіш, усё ж таки складанасць паказаная тыпу А1 кубік, easy тыпу. Мабыць, гэта будзе звязана з колькасцю і якасцю пачварок, якія будуць супраць нас гуляць. Ну, мне 1 кубік падабаецца. Пакуль што. Потым паглядзім. Так, а ты... А, ты уже там на шатле бегал. Так, так, я ўжо бегу туды на месца. Даже. Я готов. Так, зараз я. Я нават сеў на пярэдняе гэтае сядзенне. Ага, капітан. Ну, тут файны гіперпрыжок такі зроблены, мне падабаецца. Ну, дык. З зорных войнаў, мабыць, злізаныя. Да, вельмі падобна, правда, на зорныя войны? Так. Планета тая самая. Ну гэта не цікава. Ці гэта проста кат-сцэна тая самая, ці планета тая самая, незразумела. Не, ну калі там таксама нават і будзе такі же карабель, то это не вельмі файна. Ну, той самый, абсолютно. Падаецца, кат-сцэна была абсолютно такая ж. Ага. Стыковка тая самая, так само, дарэчы, з левага боку. Такія мы забралі чорны гэты яшчык, но Ага. вяртаемся яшчэ раз, бо доўга не забыліся штосьці зрабіць. Мабыць. Так. Зараз прывіды Ну, такія, і- што? Ага. О, колькі тысяч даюць? А, 2000 цалкам. У мяне была добрая такая гармата. Глядзі, што мне далі на місію. Чакай. Ого, а у мне шы. А, у меня таксама ёсць. Ну. Ах, што гэта дыскрымінацыя нейкая? Дзе тая? Там была добрая зброя, мне падабалася. Ну што, сыходзім, не? Нам трэба будзе што? Зноўку выйсці на камандны мост, запусціць усё, Engine Hub знайсці, перазапусціць рухавікі і эвакуавацца на шаттл. Перад тым, як усё падарвецца. Чуеш? Пачакай, що ти пакуєш. Чуеш, што кажу? Ты ліст, адкрой спіс того, што нам трэба зрабіць. Я зразумеў, просто удакладню, што все зразумеў я так дакладна, што ты распавёў. Ну так, трэба будзе бегчы, мне здаецца. На мосцік. Трэба зачыніць шаттл-дор. Калі не зачыніш, тады падгарыць. Усё, ну давай. Так, річся каманд деск. Так, тое самае. Пакуль што пачатак той самы абсалютна. Дезінфекцыя пайшла. На камандны мост. Так, глядзі на мапу тая самая абсалютна. Так? Так. Што і была. Ну тады нам прасцей, мы ведаем, куды ісці. Ну, амаль што, толькі нам, бачыш, пазачынялі тое, што было адчынена раней.
Ну, мабыць, тыпу гэта падаецца такім чынам, што гэта іншы карабль. Нягледзячы на тое, што выглядае абсалютна аднолькава. Далей працуе наша гэтае воображэнне. Уражанне якое? Пра што ты маеш? Уражанне. Ну, калі той ж самы карабель, той ж самая мапа, тады мы уже робім гэта уражанне, што нам налево. І тое ж самае. О, Чуеш? тут знайшоў гэты. Так, бегу. Што там цікава? Знайшоў. Што ты там знайшоў? Ну, пакажы. Знайшоў грошы. А яшчэ ёсць? Пад ногі глядзець. Усё высмактаў. Я толькі спадзяюся, што пачвары будуць тыя самыя, бо інакш у серусе Не. будзе непрыемна. Так, яшчэ ўперад і направо. Ты далёка там ад мяне? Не, за табой. Не пакідай мяне аднога. Я баюсь адзін. Самотнага ў цемры. Крыю Так. твою спину. Так, вот. Бімбы ёсць. Ох, А што з мадэлькаю такое? Штосьці не тое, мадэлька зламаная. Чаму? Ну просто у грудзі патрапіла. Шыя нейкая, не гэтая, не натуральная. Так, у меня ліхтарик скончыўся. Таксама. Але мы ўжо выйшлі. Так, тут усё трэба растартануць. Трэба агледзецца, тут павінна быць штосьці. Бо я памятаю, было ўсё. О, маё. Гэта маё. Press to interact, што гэта? Тут якийсь та ёсць спесіман кодекс. Бяры кодекс. Нам же ж трэба... Ой, што Зомбі. Што робіць? Зомбі. Вось гэтая паскуда бегла, во. Я нават не бачу, дзе... ось. Ты забіў когось? Так, вось гэтая дзяўчына, ну. Яна на мяне бегла. Молодчын. Эрекцыя, ну. А ты думаў? Ну, не, гэта... Не дарма гэтыя ўсе ваши высадкі з Хелдайверса прайшлі. Ну. Трэнаваны. Ваша просто яйка тут. Слухай, ні халера не было, ніякіх ні дыскаў, ні грошай. Не, грошы былі, вось тут адны былі, толькі і ўсё. Больш нічога. Так, то на мосціку мы можам прайсці як? Оу. Чакай, 6, 7 пачвараў. Экстратерестріал тайп нейкі. Corrupted Robot. Робота мы бачылі, да. Shoot its victims. Тут ще, падаецца, глядзі. Цэлы монстрыарыум, ці як яго назваць. Паказваюць, як забіваць. Так, а ёсць там той, на каго глядзець не патрэбна? Зараз пачынаю. Checking from behind, move silent. Ой, прыйшоў. Кажи, я жду. Выбачаюся. Я со спины тебе прыняў за гэтага замок. Просто ў патыліца. Бах. Так, break the necks of its victims. Кто это? Teleports of on short distances. Вось гэтая чацвёртая, гэта тое, што нас атакавала. Гэта яно. Shoot. А што не баіцца куляў? Bullets go through its body. Can teleport. Only attacks if fluctuate. А во, сёмая гэта тое, што у нас. Гэта быў тыпу medium. А ёсць гэты не medium, а rare. Так, хтось зайшоў. Здаецца, можна пайсці так, і потым, калі не зразумеем, тады можам па гэтаму журнале паглядзець. Добра, давай, куды? Што нам тады я забыўся ўжо, што нам трэба зрабіць? Сюды, нам трэба на мапу паглядзець. Во, так, вось сюды на гэту. Engine Hub. Гэта Engine Hub? Ці? Ну вось он, так, ёсць.
Бачу. А куди гэта нам праз Crew Quarters ісці ці як? Не. Харе. У нас тільки по гэтых патриків нема. Не, ну арморі там будзе на шляху. А. Добре. А як ісці? Це треба обиходити, не? Ось праз верх. Ось мне падаецца праз медыцыну гэтую паспрабаваць. Угу. Угу. Ну добре, а як тут туди? Гэта нам треба наперед ісці, вийти наперед. Хтось ти прийшов? Ай, давай, ходім. Бежим. Спаун. Наперед. А до рэчы, вось дзіўнавата, што зомбакі з'яўляліся, а мы дзвераў не чулі, правда, што яны адчыняліся? Не, не отчиняли. О, устає. Тра-та-та-та-та-та. Хотел подсмажить его. Так. Менавіта гэта і зрабіць хацеў. Так, воркшоп нам не патрэбны. Что такое? Что где кто? А, миндарки, вітаночки. Я спрабаваў зараз у галаву стрэляць, мне падаецца, яна пролетела паўз скрозь яго. Патерки. О! Гляди, кто там стоит. Выходит на тебе. Ой, я ни одна куля не потрапила. Ты живой, что ли? Паскуда. Лупцаваў. Так, ну здоров'я яшчэ даволі багата. Вітанки, Анюта, вітанки. Устае. Оба. Куди нам отсюда? Стрельнул. Опа-на. Это что за хэт? Сверху, ось з вентиляции. Лизнул меня. Лизнул? Куди він ушов? Пойшов кудись. Я навіть не побачив. А що, чому я красненький? Ой, меня якась poisoned. Ой. А, отрутила? Хиляйся. Да, Паузи в этой я не веду, где антидот. Треба антидот спитати. Може медкит допоможе, не? Не допоможе? Повинен. Опа, да. Треба до медкита бегче, коли тебе візу ближе. Заеншу, бляха. Нет, это треба нам до патерка вести. Куди? За кулями. Армори. То ходим. О, сюда, не? Мне только два магазина набоев засталося. Ты куда сбег? Я уже набыл себе. Зараз я подойду, чекай. Подкрадаются тихо, их не чутно. Тискнул. Так, ось ні. Треба глядеть угору, тому що гэта з великими языками все ж таки они... Анімація шиковная. Коли набои бере. Так, поднимаюсь до тебе. Я чекаю. Куди далей? Далей там зачинено ті червоні двері, мені здається, треба якийсь знайти шлях, не? Давай вверх, мабуть, не? А, ну пошли вперед. Туди ось. Чекай, тут у нас шаттл. А, ні, там шаттл. Там шаттл, а як нам потрапить? Може там двері, там подсказка є, що нам... Тут усе червоне, ну. Може тут якась відчиняється. Ми ж праз гэтую ось браму можемо відчинити. Готов. Я вже забув. Нам сюди. А на от і другий бок ми можемо відчинити. А, ні, не можемо. Там і там відчинилося. Добре. А там був капсуль. Ну что ты устаешь? Вельми марудная. Так, мейн
Cone, Core Control, Fuel Treatment Hub. Може капсуль Ау! пакулі Ау, ау, ау! робити? А, ну ось, да, гэта. Лізун. Хаця не трэба стаяць пад гэтымі люкамі. Так, а дзе тут у нас ёсць побач медыцына нейкая? А медицина, мне здаецца, з другого боку, так? Не? Не там, там. Яно слаба здымае. Ого, ён отлетел. Ой, сзади. Що ви відчуваєте тут? Так, тут щось блішчить. Що блищить? Ось гэтае штосьці. Ой, І Fuel Injection, Initiation, Error, Pending. скаплоиді. А ну погляди на мяне. Кажу. А что с тобой делается? Оказывается, что калі гэтая атрута, яна до конца доходзіць, то я пераўтвараюся на зомбака. А трута poison? Это был poison? Так. Все, зрозумів. То бок Ну, її всё, мне нельга не- ігнараваць. Нема ніякого, як-то, вибору, каб тільки тебе забити. Не, ну... Яно мне написало гамовер. Кемур у... Чому? У нас же Team Respawn Left. Ти живий? Копцы, не, я за тобой гляжу. А коли ти будеш респаунитися? За тобой його зомбі. Почекайте, я так само помираю, мені здається. А де? А чому не відбувся респаун? А тому що, мабуть, гэта не тая форма, якая може бути зареспаунена? Не? Не ведаю. Зараз поглядім, почекай. Мені треба знайти спочатку гэты медикал. Ну я не бачу. Мені здається, зараз так само загину. Тобто, коли гэтая паскуда атручвае, трэба бегчы просто Не, ну гэта як на хілку. І нікуди больше. Ой-ой-ой, до хилки Что бегче. такое? А ты отрученый, ці что? Не, у меня ну просто нема гэтага здоровья на шмат, потому что меня погрызли. Грызли. Там арморы. Team Respawn Left. Может, хотя За я тобой могу зомби. зробити? За тобой зомби одразу. Може я могу тебя отродить якимось чином? Мне падаецца, не. Логіка... Упэўнена, што логіка ў тым, што місія правалена, калі чэрап ужо такі злева ўверсе. Ці калі ты ператвараешься ў зомбі, мне трэба нават сябрах свайго забіваць, можа быць. А інакш... А я не кірую ім. Ён сам атакаваў цябе. Ну, можа Я мне просто забегчы, да, пачакаць, пакуль там не ведаю, што будзе. І што, ты добег бы да кропкі адхільвання, і я што? Адхіляўся? Не ведаю, так. Где капсула? Тут 10 капсула была. Что она працуе? Activated. Всё нормально. Вось зараз ты націснуў? Паведамленне было такое, што ён сваю асабістую капсулу актываваў. Чуеш? А я не актываваў ніводнай. Все, я зразумеў. Вось яно што. Так давай може перегуляємо тоді, ми що ж. Ну давай, вертайся на шаттл. Так, а як тут нам? Хутка Артур то лобі, так? Не, навряд ці ў лобі. Не, я мяркую, што трэба было павярнуцца непасрэдна на шаттл. Не, мне кажется, мы заново, здається, згуляємо, хутка збігаємо. А вось гэта такая дзіўная недапрацоўка, мне падаецца, не зусім было ясна. Так?
Так, што не зусім было ясна, што трэба менавіта выйсці, актывавацца, а потым ужо ісці далей. Трэба Можна, амаль што адну, так? Ну, спачатку актываваць, чтобы у тебя было месца, дзе ты мог бы Так. заспаўніцца. Будь якую. І потым уже толькі ісці далей. Чароўны новы мір. Свае правілы. Ну, мне спадабалася па зомбакам. Ну, не так жудасна, дарэчы, як з прывідамі, але все равно прыемна. Так, бяром тую самую экстрадейта. Так. Вось гэтая, правда ж? Мгм. Стоп, гэта не тое, Blackbox. Blackbox кажа. А мы ж не Blackbox павінныя былі. Ну, там быў The Clients, не? Як называўся? Там The Client что-то было у пачатку, не? Зараз пагляджу. Ой, The Clients... гэта... О, Destroy the Area, падаецца, вось гэта будзе. Да? Ці адна, ці другая будзе, так. Бо мы ж павінны былі знішчыць гэты карабль, на якім былі. Ой, тут якісь-то Paid Ammo, Health Points, што не разумееш. Якую мы гулялі? Ну, може другі? Другі это экстракт. Хаця, давай што-небудзь. Ну, давай третий, давай буду брать. Давай. Accept contract. Полетели. Поехали. Бо хутка ўжо 9 вечара трэба будзе завяршацца. Ну, поглядзелі, здаецца, і то добра. Ну. Трэба будзе яшчэ тут разбіраць, чамусь тут мікрафон не супрацаваў. Можа тут яшчэ якаясь механіка ёсць на камунікацыю. Ну, это я ўжо файн пагляжу. У непасрэдна ў гульні? Але ты ўпомнен, што сцяжок гэты уключаны на он, так? Ну. Унутры гульні. Ну, чамусь везде гэта працуе, у OBS, там, в браузере, а тут чамусь гульня не подлічыла. Будзе, можа, перезайти. Паглядзець, мабыць, що дазволы. Для аплікацыяў, каб яна мела доступ да мікрафону. Можа, сістэма блокуе. Ну, вельмі файна, калі б тут яшчэ змянялася гэта вось. Ну, асяроддзе тое самае, на жаль. Так, нешта па кат-сцэнах все ж таки не дацягнулі, мне падаецца. Ну, можа, на другіх контрактах там трохі другое зрабілі. Просто каб складанасць іншая. Кат-сцэны ўсе гэта. Ну, не складанасці, а можа там так, другія місіі, ну, трошки, можа, іншыя. Будзем бачыць. Я ўсё роўна ўпэўнены, што гэта не апошні стрым па гэтай гульні. Мне спадабалася. Пакуль што. Потым паглядзім. Можа будзе, дарэчы, у 4 весялей нават, а не тое, каб у 2. Так. 4, мне здаецца, будзе зусім мяса. Гэта яшчэ просто узровень, мне здаецца, лёгкі. А там будзе якаясь мяса. Там можна будзе рабіць рэчы сапраўдныя. Глядзім, карацей. Дарэчы, Шагрэль мяне запрашаў заўтра на гусей. Ты як да іх ставішся? Гусей? Ну, я бачыў, мне здаецца, гэта як мафія, так? Among Us, хутчэй. Ага, Among Us, ось так. Постары гэта. Стоп, а якія ў нас місіі? Чакай, Restart the Power System, Reach the Engine Hub, Overload the Engines. Ідзе гэта самае, не? Power System, ну так, ідзем на мост. Тут, мне здаецца, я спадзяюся, што тыя ж самыя пачвары, што напрост зомбакі. Не штосьці іншае, так? Так. Зараз паглядзім. Зялёны. О, у меня экран трясется. У тебя трясется, ці не? Экран? Не. Ага. Не тросся, добра. Может, тросся праз гэтага робота? Не ведаю.
Паскуда, бляха. Може, коли забрав у нього гроші, він такий, а мої гроші. Поверни. Нажим до мостику. Тут 7 Так, рядовых. блакитная эта паскуда лежит. Мы туда бежим, или не туда? Я не ведаю, у меня ты просторовый картинизм. Топографичный, да? System restored, yes. Натисну. Так, тут Так, ще- добре. Ну все, нам туди ж треба потрапити. У той самий отсек, як А, запустити. спидран пошел. Пошел пидран. Ти побіг уже? Чекай. Треба Ну, справдити чекай. простору, як би це... Нічого не пропустити, може щось корисне лежить. Бо додаткові кредити, я не ж потрібні на щось. Ми ж не безплатно тут бігаємо. На скины, на... На скини, ну. Ой, не, і на те треба это, капсули. Так, Нам. во, важна увага. Активувати треба. Натискай. Може ще зараз. У меня есть. Там є А далі. у тебе была? Не, я не натискав, но там є зараз. Каля на от medical китах это. Подается, Ви не надо будет поднимаетесь лепше. чи що? Чи тут по таймингу працює, якщо тут було. Активуй капсулу свою. Там, на правом боку, туди. Так, глядим на мапу, як нам потрапить. Там же відчиняти тут треба. А коли ми відчиняємо, тут, мені здається, був зомбі. Оп. Ну, гэта там нікого было. нема. І, до речі, ми до гэтага моменту уже зомбі сустракалі не один раз. Я хвалююся, що тут, мені здається, другі почвари. Робот, за тобою. Робот? Во. Где? Я не бачу. Блін, а він не дамажиться. Не дамажится. А як? Чекай, он... Тихо. Что, бегать будем? Он меня доследует. Да поможите! Просверлил мне голову. Усё. Як він тебе схопив? Да просто схопил Подлетел и просверлил. Ну. А я где буду зараз? А ти повинен тут з'явитися? Ні, побач, ти ж активував Всё. собі кропку. Так. Все, я... Так, а супроть його ми не глядели з тобою, не читали, мабуть, щось це тяжкое треба. Тяжку зброю використовувати ніяку, ні? Побігли в машинері. Давай за И он мною. за мной бежит. Я бы и радий, але ж... І он за мной бежить, я не ведаю, як від його... цієї Відбитися. сили. Нет. Мені подається, треба у нейкі тобі комнати зайти. Мгм. Но я його оббег, я не веду зараз, он подойти до мене чи ні. Бо мені подається, ми у... Стоп, тут же ще... Шукай гэтыя, бляха, червоні бачонки. Мгм. О боже, Може, нам треба гэта нейкі як-то- дві труби подлучить, каб адчиніць машинери. Так, я выстреліў гэты чырвоны бачонак, думаў гэта спыніць гэтага нашага сябра Ну, круглага, але ж нічога не атрымалася. Ён бяжыць да мяне, а я бегу да табе. до одного месца. Так, добре, я пакуль тут у арморі. Затракай. Состракаю. Ты армор? Я пакуль зброю не нашоў іншую. Нема. Што гэта яшчэ мы маем рабіць? Драбаш? Хутчэй за ўсё драбаш на яго, не? Можа быць. Можа ўсё ж такі сіні гэты балон. Дапаможа Можа, замарозка замарозіць. яму? Я ўзяў з сабой гэты сіні балон. Зараз бягу да цябе.
О. Ён мяне знайшов. Так, а тут тобі Але я загинув. поспел трубу подключить. А, ти Чуєш? поспів? Так, я поспел подключить. Твои сподіваюся, тільки яна активувалася. Коли ти підбіжиш до дверей у машинери, там повинна бути одна з двох у такому випадку. А пишеш, що 0 з 2 покуль. Бля, то бок ён анімацію мою перерывал. Так, а ти десь там загинув, так? Так, это Арбор где-то был. А ты пайпы там, где вода, так? Так, до води і по правій руце буде. Ну, там где-то и гэтай будет. С портала чел. Не портал подобный. Ну, ён же ж завівся мені за спиною ніяк. Max activated the personal capsule. Мгм. Там. А, все, 5-й гэтай. Я 5-й крутанул, ничего не отбылось. Чомусь. Тут може треба гэта паслядоўна рабіць. Там першы, другі. Може бути. Так, я ж тут був уже. Що це все було? Так, где я? Ну, гэта Мне не пятый. спадабалася, што ён да мяне падляцеў так, што я яго не чуў, не бачыў і нідзе не быў. Я націснуў на тое, каб падключыць трубу. Ён мне просто адарваў ад маёй працы і ўсё. І прасвідраваў. Тут цячэ вода. А сантэхніка нема. Крылаць нема. Сантехніка нема. Вось нашоў 3-й, нашоў 5-й. Тут нават гэта па гэтых трубах трэба шукаць, нават першы гэты. Морозіва тут ёсць якоюсь. Вось 6-й. Колькі тут гэтых? 6-й гэта ўжо скончаны, так. Тут лабірынт. Так, жоўтая труба, яна дзіравая. Нуль з 2. Так, please check the core control room. Добре. Core control. Сюди. Я знайшоў другі, я знайшоў 4-й, знайшоў 5-й, знайшоў 6-й. А дзе першы, я такі не знайшоў. Здаецца, мне патрэбна дапамога. Сёмы нават ёсць яшчэ. О, першы знайшоў. Першы уключаны, 6 і 8 трэба уключыць. Чуеш? 6-й, 8-й? Так. Я зараз на комп'ютері поглядів. 6-й, 8-й. 6 і 8. Тут трэба нават яшчэ і не ўсе націскаць, а толькі 6-й, 8-й. Так. Толькі глядзі, блакітныя 6 і 8 чырвоным свецяцца, чырвоныя свецяцца 1, 3, 5, 6, 8. Трубы яны яшчэ колерам адрозніваюцца. Так, я знайшоў нармалёвую гармату, слухай. Зноў-то знайшоў аўтамат. Паскуда злавіла. Да.
Подкраўся. Так, забіў зноўку. Я пакуль не разумею. Reach the Engine Hub. Можа я патрапіўся з гэтымі ўсімі штукамі. Engine Што Hub, ты маеш можа на я ўвазе? увогуле не туды пайшоў. Нам трэба спачатку в Engine Hub зайсці, а ўжо потым з гэтымі ўсімі пайпамі бадзяцца. Не? Не. Слухай, ну так. Трэба дайсці да Engine Hub'у. А просто я от ціскаю нават 6 гэтай і астатнія, яны просто прыходзяць у звычайна гэтае становішча і нічога не адбываецца. Таму я зараз адсюда выходжу цябе насустрач. І Але што я заўважыў, як перамяшчаецца наш робот. Так? Так. Яму насраць на гэтую зброю. Кулемет не працуе, карацей, супраць яго. Ён перамяшчаецца па гэтай вентыляцыі. Ён толькі што зверху з'явіўся. Нічога сабе. А ты кулемёт нават знайшоў дзесь? Ну не кулемёт гэты, но аўтамат звычайны, такі, які быў у мінулым баю ў мяне. Ну гэта лепей, чым ты пісталет, пушка гэта. Ой, танчкі. Так. Як нам патрапіць у Engine Hub? Не забівай. Што такое? Ну, гэты членаўуродзіцель гэты ўсё. Ішоў. Так. Сапраўды трубы блакітныя і трубы чырвоныя маюцца. Всё, я ця толькі што пабачыў. А чаму я з твоей сваёй капсы выйшаў? Ці не з твоей капсулы выйшаў? О, боже, гэта ж сколькі гемарою, ты уяві сабе. Ой. Цікай ад яго, цікай. Пойду на мостик, пачытаю, як з ім змагацца. Давай так. Я пакуль што буду глядзець блакітная труба 6 і 8 нам трэба знайсці. Блакітная 6, 8. Так, ён бежыць са мной, я чую. Ён за табою, не? Тут спаун, тут 3. Ой, бежыць за мной. Так. Атрымалася яго абегчы, нават калі быў у закуточку. То выдатна. Так, і сюды зноў. Але ж стаміна скончваецца. Але ў цябе атрымалася збегчы ад яго ці не? Не, ж бегу. Так, куды ты далей? Сюды, выходзіш сюды ідзеш. Тут яна ідзе. Так, я на мосціку зараз буду. Вось тут яна ідзе. Глядзець, што за гэта за чвара такая. Corrupted робот. Это Corrupted робот ці не? Мабыць. Вельмі падобна, што штосьці не тое. Extra Eternal Corrupted... тут ёсць два Corrupted робота, 5 і 8. 8, хто такой маленький. О боже, ну тут просто верхол нейкі. Высасывал мозги из жертвы. Так, реанимация. Target moves silently. A protected by energy shield can disable system with MP Blast. Это ён. 8 MP Blast треба, не? Или это у нас? Weak point. Its shields can be destroyed with a laser. Ну, а где мы лазер возьмем? Мабыць, не з'явіцца ў нас магчымасць лазером попрацаваць. А еще есть advice, не заставайся у одиночці, у яго полі зору.
Ён у него згубіцца levitation system, і калі будзеш шыт гэты разламаны. Ну, трэба лазер, надаецца, шукаць. Дзе яго шукаць? Так, я знайшоў 8, я не знайшоў яшчэ 6. А ты зразумеў, як там па гэтым адчыняць? Ой, прыйшоў гэты сабака. Спрацавала? Так, спрацавала. Дзе будзе 6? Engine Bay. Чацвёрты. Потым яно ідзе туды. І чамусьці, і чамусьці, і чамусьці. Тут 8 толькі. Ага, тут першы. Эй, дык яны не па гэтым. Слухай. Ну от я і по кажу, що порядку. нам, здається, нам треба, може, кудись ще. Першы, другі. І Прости. хотів мене за дупу. Схопив. Ну, Перший, другі. 8. Так. Ну як це працює? Там на тим боку другі було, а тут 8. ну, мені здається, що от треба Reach the Engine Hub зробити. А де він? Хрен його Я знає. тут не бігаю на Engine Hub. Engine Ти Hub? що? А, Так. я зараз до тебе йду. Ну, десь там, а де ти там? А, ти ось там, о, то там така маленька кропка. Ну, далеко-далеко. З гэтым роботам трэба трымаць стаміну, каб можна было яго пакуль бегчы, пакуль гэтага не той лазер на Так. гэтай зброі. 5 знайшоў. Значит, це тут побольш павінен бути 6. У кабінеті. Мабуть. Тут ёсць зброя. Я бягу. Ёсць 6, блакітну я зрабіў сетку. Малайца. Ух ты! Ішоў лазер? Не. Гэта проста іншая зброя. Тут ажно 2 было гэтыя пукалкі. Далёка ты дзе? Я бягу. Яшчэ далёка. Ну я пачакаю, калі гэты. Тому што гэта драбаш. Мабыць, можа хаця б ён спрацуе. Хаця падкінуць яго. Ёсць? Що? Так, трэба займацца чырвонаю зараз турбою. Адзем назад. До таго кампутера паглядзім, якім... Тут, робот, цікай. Ну, углядаєш, що ніяк не працює. Все, тікаємо нахер до його. Ой, ми тут зашинені. Чиніни? Ой-ой-ой. Ён з тобою. Побігай. Треба стаміну готувати. Грошики. А кинь-то гэта все. Габрей не спить. Габрей зарабляє. А кого на кого нас не глядел, не подглядывал. Чакай, во, червоне. Нам треба знайти перше, 5, 8 по червоній трубі. Ага, перша, 5, 8. Ой, ён тут. Все, я трапив. Не трапив. Я тікаю. Бежи. Ось вона червона труба есть. Treatment Hub, так, сюди? Давай, я поспробую зараз. Так, тут нема. Я забув, тут... які вже 8, я вже 8 зараз. Перша, 5, 8. Ой, блядь, ён тут, ён каля мяне.
8 я натисну. Добре, Осталось 5-я перший і перша. 5-я. Ти можеш там конфірмнуть, мені здається, пробігши. Перше, 5-е. Іди нахер. А! Ти гляди, яка паскуда. Я його зачинив у комнаті. У помешканні, де повинен був сховатися від його, і він мене там забив. Ти розумієш? Он може не зможе вилізти зараз. Я сподіваюся на те, що воно просто отсюда нікуди не денеться. Головне не відчиняти гэты двері. Першою. Так, засталася 5-я. 5-е. Слухай, там же засталися усі мої гроші, ні? Побач з ним. Може бути. Ні, я не хочу. Мені потрібно Ой, гроші. 5-ю знайшов так само. Знайшов? Так. Я натисну. Натисну, бягу зараз з гэтага месца. Бля, ён тут, ён вийшов. Яким чином? Ну ён робот, мне здаецца, ён гаспадар гэтага месца. Што там по арму? Паскуда ляціць за мною. Увесь гэты час ён за мной ляціць. О, я его бачу. Ты? Ці гэта другі? А не з табой, да. Можа я яго магу гэтым. Так. Добра. А ён за Гэта табой я леціць, ўзяў, гэта я ўзяў. Гэта ён па мне Ой. страляе, ці гэта ты? Не, гэта я. Цяпер ён за мной леціць. Так. Я адчыняю дзверы. Пачинаеш дверку, то я зараз прибягу. Ты мне казаў, што ён за табой ляціць. Ён мяне чакае тут. Можа іх 2? Можа А, быць, ты слухай. забіў, ну. Можа. Так, так. Ну просто з гэтага пакою ніяк не выбрацца. То бок, калі ён цябе тут наздагоніць, то ўсё на гэтым гамон. Ну все, я не веду тут нават. Трэба ісці адчыняць дзверы. Ты зразумела. Я напрост зараз хаваюся ад гэтага кашвары. Каналізацыю загнаў. Ой, чакай, штосьці я тут згубіўся. Ляха. За тобой ён ляціць ці не зараз? Не. Ну, значыць, ён за мной ляціць. Ну, вырашыў скончыць гэтую справу з усімі. Так, а дзе ты? Я Дзесьці недзе я далёка. бачу. О. Так, а каб туды прайсці... Не, я не разважаў, я згубіў шлях просто свой. То есть сюды не трэба ісці, бо я не магу знайсці зараз, дзе гэтыя дзверы, якія павінны былі быць адчынены. А гэта там, дзе... Дзве трубы падыходзяць да жоўтага такого Press камп'ютера. Interact. Access denied, чаму? Старт. А, ну все. Адчыніў? Я натиснуў, так, done. Все, щось і пайшло. Бегу да Reactor цябе. Stabilization. Працуй, не? Якийсь-то доступ пайшов до нас. О, пташки. Що у нас Усё. там по... Reach the engine hub. А, так ми, може... Робот. Дядя. За тобой. Ну, гэта догонялки, так, пайшов. Так, Central Hub. Ну, треба, мабуть, про Central ніяк ісці. Main Core. О, я пройшов у гэты... У Engine. Може, мне тут зараз буде болюче? Ой, на що я прийшов? Мне падаецца, мне ўсё.
Я вяду за сабой гэтага паскудніка. О, вітаночки. А що тут робить? Усё, Рамон. Все, я зрозумів. Коли сюди в капсулу приходиш, яно починає блискати, гэта і тут нават не Так, треба тут знаходиться нельга. знаходитися. У мяне ўсё, дарэчы, тут абмежаваная колькасць рэспаўнаў. А у тебе не? Так, это, мне здаецца, на всю тьму, там 9 было. А, вось яно што. Ну, ну добра, здаецца, що цікава, що ми тут сьогодні погулялися. Так, ты дзе? І... А де ти? Я чакаю, вось з'явіўся на караблі. А я тебе не бачу. Mission room. Чакай, зараз я выйду. Налево, кажа. Может я тому, що тут в другому місці? Ты ў сваёй комнаце недзе. Ага, у тебе так само, здається, твой покойчик есть. Я у гэтым там тут на землю гляжу. Зразумела. Што, трэба будзе сабрацца яшчэ? Ну, мне здаецца, прышпільна. Так, І я пакуль што згодны. не все паглядзелі гэтых ворагаў. Далёка не ўсіх, толькі па сутнасці 3. Зомбакі пакуль што самае простае. Так. Ну, добра. Добра, дзякуй табе вялікі. Так, дякую, Максим. Так, ну тоді, не ведаю, може на наступному тижні тоді зберемося. Дзякуй, аж патата. Так, будзем дамаўляцца праз гэты, божахна, нелюбімы мой дыскорд. Вось, на наступны стрим. Там паглядзім, калі. Мабыць, можа і ВРВ далучыцца да нас, хто яго ведае. Добра, усім велічэзнае дзякуй за тое, што глядзелі, за тое, што былі з намі, падпісваліся на ўсе на месцы, на мяне і гэтак далей. Вось, мы з вамі пабачымся заўтра зранку на Ведьмары. Заўтра Ведьмар другі, другая частка. Так, прыходзьце на стрымы. Вось. І адпачывайце. Усім добрага вечарочку, пакуль. Пакуль.